Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, абмяркоўваць падзеі мы будзем зараз разам з праграмным дырэктарам Вольнага беларускага універсітэта, магістрам паліталогіі Алесем Лагвінцом. Добрый дзень, спадар Алесь. Добрый дзень, вельмі прыемна быць тут. І мне вельмі прыемна, што вы да нас нарэшце завіталі, хоць даўно вас чакалі, запрашалі, но але у пана прафесара шмат справаў ва універсітэце і, дарэчы, хацелася б адразу, ну, как бы так, анансаваць курс, які запускаецца ў межах Вольнага беларускага універсітэта. Курс гэты называецца, я зараз вось яго адкрыю, «Інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі еўрапейскага звязу». Вось заходзіце на староначку Беларускага вольнага універсітэта, і тут ёсць такая анонс, праграма і анкета, заяўка на гэты курс. Мы про гэты курс больш падрабязна пагаворым, тым больш, што сярод таго, што падчас гэтага курса будзе вывучацца, ёсць такі пункт: агляд міжнароднай палітыкі ЕС, у тым ліку дачыненняў з Беларуссю. І от мне акурат такі вельмі прыемна, што вы нам патрапіліся ў рукі і ў студыю з гэтай нагоды, таму што акурат такі наконт міжнароднай палітыкі ЕС у сённяшняй сітуацыі на сёння вельмі цікава даведацца ад абазнанага чалавека, спецыяліста ў гэтай палітыцы. Скажыце, а яна ёсць, знешняя палітыка ЕС? Трэба разумець найперш, што такое еўрапейскі звяз. Гэта хаўрус дзяржаваў, якія вельмі цесна паміж сабой супрацоўнічаюць. І знешняя палітыка еўрапейскага звязу — гэта сума, можна сказаць, індывідуальных палітыкаў з саміх дзяржаваў і таксама сума палітыкі, якая вырашаецца на супольнасцёвым еўразвязаўскім узроўні. То бок можна сказаць, што яна ёсць, але яшчэ з пачатку 70-х гадоў знешнюю палітыку еўрапейскага звязу, ці на той час еўрапейскіх эканамічных супольнасцяў акрэслівалі як палітыку такой civilian power, такой цывільнай супердзяржавы альбо адзінкі. То бок еўрапейскі звяз менш быў уплывовым і менш прасунутым у пытаннях палітычных і ў пытаннях абароны, а ён быў больш прасунутым у эканамічных пытаннях і ў пытаннях, можна так сказаць, гуманітарнага цывільнага ўздзеяння на знешняе атачэнне. То бок гэтая палітыка ў той ці іншай форме ёсць. І беларусы, можна сказаць, таксама гэтую палітыку адчуваюць на сабе. Напрыклад, праз тое, што яны, на вялікі жаль, не так лёгка могуць атрымліваць візы, праз тое, што прадпрыемствы, якія працуюць на расійскі ваенна-прамысловы комплекс, на расійскую вайну супраць Украіны, знаходзяцца пад санкцыямі, праз тое, што тыя, хто людзі, грамадзяне Беларусі, якія былі задзейнічаныя у рэпрэсіях супраць уласнага народу, знаходзяцца таксама пад візавымі санкцыямі. То бок гэта праявы знешняй палітыкі еўрапейскага звязу ў дачыненні да Беларусь. Таксама адной з праяў з'яўляецца падтрымка з боку еўрапейскага звязу беларускай грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных сілаў. Гэта тая рэч, якая пацвярджае, можна так сказаць, тэзіс, наколькі пераканаўча гэта ўжо пытанне палітычных ацэнак, пра тое, што Беларусь — гэта еўрапейская краіна і што так ці інакш будучыня Беларусі будзе ляжыць у сферы зацікаўленасці еўрапейскага звязу і, скажем так, у ідэальнай сітуацыі Беларусь, дарэчы, якую даволі добра, трапна апісаў у сваім выступе на Мюнхенскай канферэнцыі Владимир Зеленскі, Беларусь павінна быць часткаю гэтай прасторы дэмакратычных еўрапейскіх краінаў, якія паказваюць станоўчы прыклад для расейцаў, але таксама стрымліваюць імперыялістычныя памкненні нашага ўсходняга суседа. Вот бачыце, ідэя Балта-Чарнаморскага саюза, ці там міжмор'я, ці там як это яшчэ там розныя назвы ёсць гэтага магчымага такога міждзяржаўнага ўтварэння, яно ізноўку набывае папулярнасць, да?
глядзіце, калі мы глядзім, што былі гістарычныя прэцэдэнты, а яны былі на прыкладзе той жа Кіевскай Русі, так, ці той жа таго ж Вялікага княства Літоўскага ці Рэчы Паспалітай, больш шчыльнае яднанне, і гэтыя тэрыторыі, якія сёння з'яўляюцца часткай тэрыторыі Беларусі ці Літвы ці Польшы ці Украіны, яны калісьці утваралі адзін палітычны, можна сказаць, геапалітычны, выкарыстоўваючы это такое модное слово, один геапалітычны комплекс, і в прынцыпе ёсць і паказанні геаграфічныя, і паказанні таксама чыста палітычныя, стрымліваць не такія вялікія цэнтральнаеўрапейскія народы мусіць яднацца перад сабой, каб паміж сабой дзеля таго, каб стрымліваць калісьці, скажем, раней гэта было імперыялістычнае памкненне захаду, то бок нямецкую палітыку в жыццёвай пошуку жыццёвай прасторы, а на сённяшні дзень гэта імперыялістычнае памкненне з усходу, калі Расія лічыць, што яна мае поўнае спадчыннае права на тое, каб кіраваць нашими землямі. Спадарались, але калі кажам пра міжнародную палітыку ЕС, мы как бы закранули вось гэты, умоўна кажучы, усходні накірунак, а калі браць заходні, я маю на увазе у дачыненні да ЗША, якая міжнародная палітыка ЕС? Якія ўвогуле как бы узаемаадносіны? Хвілінка рэкламы. У рамках майго курсу мы будзем гэта пытанне вельмі дэталёва разглядаць. Гістарычна еўрапейская інтэграцыя паўстала у выніку вельмі спрыяльнага стаўлення, нават заахвочання з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Калі амерыканцы аб'явілі сваю праграму, і гэта быў канец 40-х гадоў, сваю праграму план Маршала дапамогі заходнім краінам па аднаўленні, па эканамічнай рэканструкцыі, то яны таксама рабілі вельмі празрыстыя намёкі, што лепш за ўсё, калі вы будзеце дзейнічаць супольнай, каб мы не мелі стасункі з кожнай асобнай краінай, а каб мы узаемадзейнічалі з якімсьці калектыўнай адзінкай. І так паступова паўстала, і былі таксама ўнутраныя працэсы сярод заходнееўрапейскіх краінаў, можна так сказаць, была адроджана і набыла новая гучання панеўрапейскай ці еўрапейскай ідэі яднання еўрапейскіх народаў. І, в прынцыпе, можна так сказаць, да Брэксіту, можна па сутнасці да Брэксіту, агульная палітыка Злучаных Штатаў адносна інтэграцыйных працэсаў на еўрапейскім кантыненце была спрыяльнай. Потым, калі адбыўся Брэксіт, можна сказаць, што Злучаныя Штаты тут, прынамсі, важны гулец на той момант Дональд Трамп адыграў сваю для еўрапейскай інтэграцыі негатыўную ролю, калі ён падтрымаў Брэксіт і сказаў, што гэта ў інтарэсах ЗША і ў інтарэсах Великабрытаніі. То бок зараз, сёння мы маем тое, што гэта так славутая трансатлантычная повязь, яна аслабленая. Галоўная арганізацыя, якая увасабляе гэтую сувязь паміж двума бакамі Атлантычнага акіяну, НАТО, яна сёння знаходзіцца ў пэўным крызісе. У свой час у 2019 годзе, наколькі гэта было прароцкае сцверджанне, Эмануэль Макрон і ўсе яго паспрабавалі, шмат хто яго паспрабаваў крытыкаваць, кляваць, сказаў, што НАТО знаходзіцца ў коме, альбо ён сказаў, што гэта brain dead, што НАТО з'яўляецца па сутнасці мае такую клінічную смерць альбо смерць мозгу НАТО. Вось. І сёння мы бачым гэтую сітуацыю, што гэта трансатлантычная повязь не такая моцная. Яшчэ застаюцца, то бок найбольшае ўзаемадзеянне гэта ў рамках НАТО адбываецца па пытаннях бяспекі, але ёсць таксама цэлы пласт эканамічных стасункаў, узаемныя эканамічныя сувязі паміж еўрапейскім звязам і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Так, еўрапейскі звяз мае станоўчае гандлёвае сальда, і гэта з боку адміністрацыі Трампа лічыцца непрымальным, яны хочуць выраўнаць сітуацыю,
Відавочна, сёння адміністрацыя Трампа спрабуе даваць нават урокі і выказвацца адносна таго, што адбываецца ўнутры еўрапейскага звязу і звяртаючы увагу на пэўныя праблемы, якія там ёсць, і кажучы, што еўрапейскія краіны не вырашаюць гэтыя праблемы, і таму яны знаходзяцца яшчэ у больш слабай сітуацыі параўнальна з папярэднім часам. Ёсць, можна сказаць так, у трансатлантычных стасунках ёсць пэўны крызіс, ёсць ужо рэакцыя на гэты крызіс з боку шэрагу еўрапейскіх палітыкаў. Відавочна, якія рашэнні будуць прымацца і наколькі яны будуць эфектыўнымі, нам яшчэ застаецца пабачыць, але, скажем так, ідэальная сітуацыя, нават пры тым, што Злучаныя Штаты будуць працягваць дрейфаваць у бок, можна так сказаць, аднабаковасці і, можа быць, пэўнага ізаляцыянізму, які таксама ёсць часткай амерыканскай традыцыі. Так? Ідэальная ситуация, скажем, для праеўрапейскіх палітыкаў ці для, так бы мовіць, для еўразвязу як такога, гэта паўставанне такіх двух полюсаў і супрацоўніцтва, адказнасць еўрапейцаў за пытанне сваёй абароны, бо яны доўгі час карысталіся, можна так сказаць, што заходнія еўрапейцы доўгі час карысталіся з такой безбілетнага, можна сказаць так, безбілетнага праезду па пытаннях бяспекі за кошт амерыканцаў. Я знайшоў цытату, і вось гэты тэрмін адносна падзелу адказнасці і, па сутнасці, супольнага фінансавання высілкаў, абарончых высілкаў, гэта пытанне, яно у гісторыі трансатлантычных стасункаў не новае. Я знайшоў цытату аднаго амерыканскага сенатара, які ў 1966 годзе вельмі класна сказаў: давайте будем справядлівымі. Калі небяспека існуе ў Еўропе, хто павінен ведаць пра гэта лепш, чым еўрапейцы? Мы бачым, што амерыканцы менш ведаюць адносна тых небяспекаў, якія ёсць сёння, прынамсі сённяшняя адміністрацыя, прынамсі публічна, адносна тых небяспекаў, пагрозаў, якія ёсць на еўрапейскім кантыненце з боку Расіі у выпадку ейнай вайны ва Ўкраіне. Працягваю цытату. Калі менавіта яны павінны гэта ведаць лепш за нас, і яны кажуць, што ёсць небяспека, дык чаму яны не аплачваюць самі свае выдаткі на 100%? І гэтае пытанне сёння ж і раней задавала таксама папярэдняя адміністрацыя Трампа, ды іншыя адміністрацыі Злучаных Штатаў таксама задавалі гэтае пытанне, што вось скончылася халодная вайна. Так падчас халоднай вайны таксама, гэта яшчэ перад пачаткам, падчас разрадкі гэтае пытанне ўзнікла справядлівага унёску у абарончую сферу з боку абодвух бакоў атлантычных партнераў. Так? І гэтае пытанне, так бы мовіць, увесь час абмяркоўвалася з большай ці меншай інтэнсіўнасцю. Урэшце рэшт, амерыканцы разумелі, што ёсць больш глобальныя выклікі, і яны маглі пагаджацца на тую сітуацыю, якая была, а потым адбыўся распад Савецкага Саюза, Савецкі Саюз знік, і паўстаў такі феномен, які называецца дывідэнд міру. То бок на пачатку 90-х гадоў заходнія еўрапейцы, пры тым, што яны працэнтна таксама менш плацілі на абарону, чым са сваіх бюджэтаў, чым Злучаныя Штаты, а потым яны ўвогуле пачалі скарачаць свае абарончыя бюджэты і скарачаць свае вайсковыя сілы, таму што пагрозы немає. Гэта, дарэчы, вельмі моцна супярэчыць тэзісу расійскай прапаганды, што Захад такі кепскі, ён нібыта разваліў Савецкі Саюз і потым толькі і чакаў, далей пасунуцца да межаў Расіі і потым захапіць Расію. Гэта неправда. Заходнія еўрапейцы гэта не хацелі, амерыканцы таксама, яны скарачалі сваю прысутнасць у Еўропе. Дарэчы, НАТО ўтварылася ў 49-м годзе дзякуючы велізарнай просьбе заходнееўрапейскіх палітыкаў. Амерыканцы не моцна хацелі падпісваць якуюсь дамову, якая б іх моцна заангажоўвала на еўрапейскім кантыненце. І толькі дзякуючы тым пагрозам, якія ішлі ад Савецкага Саюзу, заходнееўрапейскія палітыкі змаглі пераканаць амерыканцаў, каб падпісаць Вашынгтонскую дамову 4 красавіка, калі я не памыляюся,
1949 года, і там, дарэчы, артыкул 5 самы галоўны, дзе написано, што калі будзе вайсковая атака на адну з краінаў, некалькіх краінаў у Европе альбо Паўночнай Амерыцы, то іншыя краіны будуць дапамагаць гэтай атакаванай краіне, наколькі яны палічаць патрэбным, у тым ліку вайсковымі сродкамі. То бок вось гэта сутнасць артыкулу 5 НАТО, які зараз, ну і на тле тых выказванняў Трампа про тое, што калі якаясьці краіна НАТО не плаціць адпаведных, ну невыдатковая адпаведны процент, 2% свайго бюджэту на пытанне абароны, то значыць мы нават расійцам падкажам, можете без праблемаў нападаць на гэту краіну. І тут відавочна, што такія сцверджанні падрываюць credibility, вераемнасць НАТО як хаўрусу дзяржавы, які абараняе сваіх чальцоў. Я нагадаю, што больш падрабязна пра ўсё гэта і не толькі пра ўсё гэта можна будзе даведацца на курсе інтэграцыйныя працэсы да інстытуцыі Еўрапейскага звязу, які магістр МГР, так? Не паспеў абараніцца. Дык написано МГР. Маецца не паспеў абараніцца, бачыце, моя такая глыбінны выклік. Не паспеў абараніць сваю кандыдацкую альбо у гэтым разуменні, у заходнім разуменні свой PhD у Беларусі ў свой час і зараз можа калісьці дойдуць рукі, чаму віня, але тое, што мой курс меў у Беларусі пэўную папулярнасць, і тут таксама это ўжо будзе трэцяе выданне онлайн-курсу. Я ўжо два разы выкладаў яго ў рамках вольнага універсітэту. Падказваю на тое, што не самы горшы гэта курс, захвочваю записывацца і разам зрабіць яго цікавым і актуальным. Цалкам падтрымліваю. Такім чынам, да 3 сакавіка у вас ёсць магчымасць запісацца на вось курс спадара Алеся Лагвінца. Раю, вы ж чуеце, як цікава і нефармальна, дзесьці нестандартна нават даводзіць такія складаныя рэчы да разумення мяне ў першую чаргу, ну і наших гледачоў таксама. Не трэба прыбядняцца. Таму, калі ласка, спасылачка ёсць у нас у апісанні, заходзьце, вось тут адразу ўнізе ёсць анкета і подписывайтеся, записывайтеся, ну і ввогуле паглядзіце, якія ёсць праграмы, курсы у Беларускага вольнага універсітэта, ёсць шмат што цікавага. Калі раптам палітыка там ўсё звязанае з Еўросаюзам і яго інстытуцыямі вам не вельмі, то можна знайсці нешта іншае. Дарэчы, вось акурат такі ў працяг пытанне ад гледача пад нікам Максім. Ці можа быць НАТО і еўрапейская армія адначасова без ЗША? Глядзіце, краіны Еўрапейскага звязу нават чальцы НАТО, яны залежныя ад Злучаных Штатаў адносна ўзбраення, адносна вайсковых магчымасцяў, якія забяспечваюцца менавіта амерыканскім унёскам. Так, і еўрапейская армія, в прынцыпе, пра гэта пачаў казаць, ну, на пачатку еўрапейскай інтэграцыі была таксама на фоне эйфарыі пасля падпісання парыжскай дамовы аб еўрапейскай супольнасці вугля і сталі, потым была падпісаная дамова паміж 6 заходнееўрапейскімі краінамі. 1954 год падпісваецца дамова аб еўрапейскай абарончай супольнасці, якая па сутнасці прадугледжвала 54 год, уявіце колькі часу таму, так, прадугледжвала магчымасць стварэння супольных вайсковых адзінак, ну і дэ-факта у перспектыве агульная, так бы мовіць, заходнееўрапейскай арміі. Так? Але гэтая дамова не была ратыфікаваная, не былі гатовыя іншыя краіны, і потым у 60-е гады пра аўтаномію еўрапейцаў адносна амерыканцаў казаў дэ Голь. І гэта традыцыйная французская палітыка прасоўвання менавіта такой адметнасці, аўтаномнасці еўрапейскіх краінаў адносна Злучаных Штатаў. Можна сказаць, што яны як у ваду глядзелі на некалькі дзесяцігоддзяў наперад, што амерыканцаў у пэўны час, можа быць, не будзе жадання моцна інвеставацца і хавіраваць сваіх GIs, сваіх вайскоўцаў дзеля таго, каб бараніць умоўную Нарву ці, я не ведаю, Клайпеду ці, скажем, там Шчэцін ці Гданьск. Але мы маем такую сітуацыю, што сёння НАТО
грунтуецца на велізарнай ролі Злучаных Штатаў. Магчыма, зважаючы на апошнія дэкларацыі, некаторыя краіны НАТО, карыстаючыся, калі амерыканская адміністрацыя зноў жа не будзе супраць, карыстаючыся той інфраструктурай, якая ёсць, будуць ствараць гэты еўрапейскі абарончы кантынгент і кампанент, так, інвестуючы відавочна ва ўзбраенне і ў стварэнне якіхсьці супольных адзінак. Мы ведаем, што недавно міністр замежных спраў Польшчы сказаў, што еўрапейскай арміі не будзе. Будуць якісьці супольныя дзеянні, але такой еўрапейскай арміі не будзе. Вось. Но побачым, што на гэта будуць казаць іншыя краіны. Вельмі верагодна, скажем, зноў жа, з гледзяшча еўрапейскага звязу лепшы ці заходнееўрапейскіх краінаў, якія прыхільныя да Украіны, лепшае развіццё падзеяў, это сапраўды скіраванне вайсковага, я б не казаў міратворчага, так, але вайсковага кантынгенту еўрапейскіх краінаў, еўразвязаўскіх краінаў ва Украіну, каб забяспечыць магчымае мірнае пагадненне і каб служыць сапраўдным такім унёскам у справу забеспячэння гарантыяў бяспекі для Украіны. Бо, як вельмі трапна ўчора на прэсавай канферэнцыі ў Вашынгтоне сказаў на французскі прэзідэнт Эммануэль Макрон, он сказаў, што менскія пагадненні не былі бы забяспечаны, не было гарантыі іх на выкананне, і Расія дзесяткі разоў парушала гэтыя пагадненні. Урэшце рэшт яна уварвалася з поўначы, з іншых кірункаў, з трох кірункаў уварвалася ва Ўкраіну, парушыўшы гэтыя пагадненні. То бок мусіць быць тое, што спыняе, мусіць быць deterrence, кажуць па-ангельску, гэта значыць мусіць быць элементы стрымлівання альбо іншы пераклад гэта слова запужвання магчымага агрэсара, што калі ён палезе, то ён атрымае моцна па руках і ягоныя страты будуць нашмат большыя, чым магчымыя выгады ад чарговага ўварвання. Вось гэтага не адбылося, на жаль, і ў 2014 годзе, калі Расія анексавала Крым і акупавала часткі Данецкай і Луганскай абласцёў. І таксама не адбылося ў 2022 годзе, калі Расія сапраўды пачала буйнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну, і яны, расійскія кіраўнікі, палічылі, што тыя страты, якія яны панесуць, будуць меншыя за выгады, якія яны атрымаюць праз 3 дні, захапіўшы Кіев, прайшоўшы там пераможным маршам разам з Лукашенко. Я так разумею, што ужо фактычна будучы канцлер Нямецчыны новы Мерц, ён не то чтобы перахапіў даўнія тренды французскія яшчэ маршалам де Голем, як вы кажаце, сфармуляваныя генералам де Голем, але і неяк пашырыў іх, тому что ён дагавора не толькі вот как бы так, забеспячэнне магчымасці жыць і існаваць без падтрымки ЗША, а ўвогуле кажа про здабычу незалежнасці ад ЗША. Что это означае? Ці это перабольшванне ў яго словах? Это означае, відочна, любога палітыка, заяву любога палітыка мы мусім разбіраць згледзячы таго, што павінна быць, ягоная карцінка, так бы мовіць, будучыні, так, і інструменты, якія ёсць для рэалізацыі, для того, каб дайсці да гэтай карцінкі, дамаляваць яе ці пабудаваць, так. То бок заява палітычна вельмі правільна, так. Калі мы разглядаем зноў жа пры тых перасцярогах ці пры тых заўвагах, пра якія я ўжо казаў, калі мы разглядаем еўрапейскі звяз як палітычную адзінку, відавочна, што як палітычная адзінка еўрапейскі звяз мусіць сам самастойна прымаць рашэнні. І для рэалізацыі сваіх рашэнняў у яго павінны быць інструменты, вераемныя, credible, так, вераемныя інструменты. Калі яны кажуць, што калі вы ўварвецеся в Эстонію расейцам, калі вы ўварвецеся в Эстонію ці у Польшу, так, дзеля таго, каб мець, скажем, зліквідаваць гэты сувалкаўскі калідор, то мы вельмі моцна адкажам вам, і вашыя страты будуць непараўнальна большыя за магчымыя выгады, якія вы атрымаеце, так? І дзеля гэтага, значыць, дзеля таго, каб быць вераемным, трэба мець дастатковыя інструменты, трэба дзейнічаць адпаведным чынам і ствараць адпаведную інфраструктуру. То бок наступнае, якія будуць механізмы прыняцця рашэнняў, каб стварыць такі кампанент, і наступнае, якія будуць сродкі, адкуль узяць сродкі. Ввогуле,
у эканамічнай навуцы, ну скажем так, у публічнай палітыцы ёсць такі выраз, што ёсць дылема паміж guns and butter, паміж я адмыслова ўжываю, дарэчы, на курсе таксама будзем выкарыстоўваць пэўныя тэрміны, каб на ангельскай мове і тэксты на ангельскай мове. Я ўжываю іх адмыслова, каб проста увесці крышку ў кантэкст. Так дылема якая паміж маслам і гарматамі. То бок, як кожная сям'я, можна так сказаць, народ ці дзяржава мае свой бюджэт. І яна прымае рашэнне. Ці грошы з гэтага бюджэту пойдуць на сацыяльную палітыку, на масла, так, каб замасліць сваіх выбарцаў, або яны пойдуць на гарматы для того, каб абараніць іх. Бо калі не будзе абароны, то фундаментальныя каштоўнасці ўвогуле жыццё цэлай супольнасці ставіцца пад пагрозу, бо ёсць знешнія выклікі, знешнія сілы, якія могуць сапраўды цалкам зліквідаваць гэтую палітычную супольнасць. Як, скажем, ёсць знешняя сіла Расія, якая паставіла сабе за рэальную мэту, трэба называць рэальную мэту, это знішчэнне палітычнага арганізма, такога як Украіна. Так для Расіі непрымальна, каб Украіна існавала як незалежная дзяржава, якая прымала б свае рашэнні адносна прыналежнасці да хаўрусаў і таксама мела дэмакратычныя працэдуры прыняцця рашэнняў і таксама далучалася да той прасторы і тых хаўрусаў дзяржавы, да якіх яна хоча. Дык вось, пытанне, зноў жа вяртаемся, гарматы і масла, так? Дзе знайсці грошы? Мы ведаем, што некаторыя краіны, тая ж Францыя, якая сёння, і ў гэтым ёсць праблема, ёсць вялікая дылема. Францыя, якая сёння, і раней Макрон выказваўся вельмі актыўна на карысць развіцця такога еўразвязаўскага абарончага кампаненту, Францыя мае даволі вялікі дэфіцыт дзяржаўнага бюджэту. Яна нават атрымлівала папярэджанне ад Еўрапейскай камісіі, бо ў рамках еўрапейскага звязу ёсць пэўныя абмежаванні. Трэба не выходзіць больш за 3%, а ў Францыі там набліжаецца амаль да 6% дэфіцыт дзяржаўнага бюджэту. То бок ты не можаш шмат запазычваць грошы. У Нямецчыне ёсць іншая праблема, у іх там увогуле драконаўскія абмежаванні. Таксама гістарычны досвед вісіць над імі, то бок досвед велізарнай інфляцыі Веймарскай рэспублікі, які прывёў да таго, што Гітлер прыйшоў да ўлады, карыстаючыся вельмі папулісцкімі такімі слоганамі і гэтак далей. Маюцца на ўвазе те вялікія рэпарацыі, якія па выніку першай сусветнай вайны былі накладзеныя, плюс эканамічныя праблемы, разбурэнні і все вот это, якое вялікія наклало такі адбітак фінансава-эканамічны на стан грамадства. Рашэнне якое было вельмі простае, так? То бок мы друкуем дадатковыя грошы. Калі у нас няма грошай, то мы друкуем дадатковыя, гэта была велізарная інфляцыя, так? І ў немцаў так яны паспрабавалі гэтае ж правіла ўвесці для краінаў прасторы еўра. І нават і раней іхная эканамічная мадэль будавалася на тым, што дзяржаўны бюджэт павінен быць вельмі здаровым, не павінна быць вельмі вялікай дзяржаўнай запазычанасці. І гэта ўпісана нават у Канстытуцыі. Зараз Мерц усяраюць, што нават не чакаючы новага ўраду, не чакаючы новага пасяджэння, першага пасяджэння новаабранага парламенту, ён мусіць змяніць гэтае канстытуцыйна. Ён мае, в прынцыпе, калі ён дамовіцца, ён мае гэтую канстытуцыйную большасць, ён мусіць змяніць гэтыя канстытуцыйныя абмежаванні адносна велічыні дзяржаўнага бюджэту. Таксама прапаноўваліся іншыя варыянты, як знайсці гэтыя сродкі. У прынцыпе, ўжо створаныя прэцэдэнты на ўзроўні еўрапейскага звязу. Так? Гэта калектыўная запазычанасць усяго еўрапейскага звязу. Так ужо было, былі такія прыклады, калі еўрапейскі звяз такім чынам рэагуючы на фінансавы, на крызіс прасторы еўра і міжнародны фінансавы крызіс. Так было, калі еўрапейскі звяз па сутнасці узяў пазыку 800 мільярдаў еўра на некалькі гадоў, на 7 гадоў, дзеля таго, каб пераадолець наступствы пандэміі ковіду-19. То бок такія прэцэдэнты ёсць. І дзеля гэтага трэба відавочна палітычная воля і відавочна палітычная легітымнасць, каб, напрыклад, у чарговы раз еўрапейскі звяз знайшоў гэтыя грошы, то бок узяў пазыку пад развіццё менавіта абарончага кампаненту еўрапейскага звязу. То бок вось якая доўгая дарога ад таго, што паказаць карцінку, прапанаваць рашэнне
падумаць, якія інструменты для таго, каб прыняць рашэнне, якія інстытуцыі ёсць магчымасці, працэдуры, і потым якія ёсць інструменты, сродкі, каб да гэтага рашэння прыйсці. Гэта даволі доўгі шлях. Відавочна, у нашым сённяшнім свеце, дзе, на жаль, вельмі часта дамінуюць папулісты, яны часам прапануюць вельмі лёгкія рашэнні. Але лёгкія рашэнні тыпу заключення некага діл, некага пагаднення, якое нібыта ўсіх задаволіць і ўсе нібыта чымсьці паступяцца і гэтак далей, яны выглядаюць вельмі прыгожа у Твиттері там, ці ў Экс, ці у прамовах на сацыяльных сетках, але ёсць суворая рэчаіснасць. То бок вельмі класна, і в прынцыпе гэта адгукаецца, я перакідваю, можа быць, мост. Вельмі класна сказаць, што глыбінная дзяржава злоўжывае публічнымі фінансамі, дзяржаўнымі фінансамі, яна працуе на свае інтарэсы, больш за тое на інтарэсы такіх левацкіх колаў, якія цалкам апанавалі увесь дзяржаўны апарат і таксама прыдзяржаўныя НДА і гэтак далей. Яны марнатравяць велізарныя сумы грошай, і мы што зробім? Мы ўсё гэта спынім. Так, мы раптоўна гэта спынім і потым пачнем эканоміць велізарныя сумы грошай, і потым мы зможам гэтыя грошы выдаткоўваць на штосьці іншае. Карцінка класная. Вельмі хуткае вырашэнне, але як яно пойдзе? На сённяшні дзень, калі мы кажам пра Злучаныя Штаты, напрыклад, так, мы ж абмяркоўваем трансатлантычныя стасункі, і што вельмі важна, таксама я ў маім курсе гэта падкрэсліваю, што палітыка еўрапейскага звязу гэта сума як нацыянальных палітыкаў, так і палітыкаў на еўразвязаўскім узроўні, але таксама палітыкі у дачыненні з трэцімі гульцамі, то бок з Злучанымі Штатамі ў дадзеным выпадку. То бок, калі мы кажам пра Злучаныя Штаты, то бок все файна, разбурыць, даслаць чарговы email в суботу вечарам, што вы да панядзелка ранку павінны напісаць свае справаздачы, калі вы не напішаце, то вас адразу зволяць, все вельмі файна. Але потым, калі ты захочаш прымаць наступныя рашэнні дзеля таго, каб, напрыклад, інвеставаць тыя зэканомленыя грошы у дзяржаву, то бок які інструмент потым выкарыстання гэтых грошай, які нібыта зэканомяцца? Это будзе як? Чыста праз прыватны сектор, праз прыватныя ініцыятывы, ці гэта будуць прыуладныя структуры, там, не ведаю, Тесла, там яшчэ якісь велізарныя карпорацыі, якія будуць атрымліваць з дзяржаўнага бюджэту, то бок гэта таксама атрымліваецца дзяржаўны капіталізм, якой супярэчыць амерыканскай эканамічнай мадэлі. То бок як гэты кавалак пірага, які ты бы нібыта зэканоміў, ты потым далей будзеш пераразмяркоўваць, калі ў цябе няма эфектыўнага дзяржаўнага апарату. Калі твой дзяржаўны апарат не гарантуецца на крытэрах, скажем, кампетэнтных і празрыстых крытэрах функцыянавання. Калі ты ўсё да аснавання, як я з рускай мовы кажу, так, калі да звання разбурыў усё, і потым спрабуеш штосьці пабудаваць новае. Магчыма, штосьці атрымаецца, але гістарычная практыка, яна паказвае, што над любым палітыкам вісіць такі мёртвы груз ранейшых інстытуцыйных рашэнняў. І толькі іх адрынаць, немагчыма, толькі іх адрынаць немагчыма будзе пабудаваць нармальную канструктыўную палітыку. Вось той же самы прыклад, той email ад Маска, які пайшоў дзяржаўным службоўцам Злучаных Штатаў, па-рознаму трактаваўся рознымі прызначэнцамі таго ж Трампа. То бок шэраг міністэрств, в амерыканскім разуменні дэпартаментаў, шэраг дэпартаментаў сказалі сваім супрацоўнікам: нічога не адказвайце. Іншыя далі інструкцыі, што адказваць, а яшчэ адны сказалі: адказвайце, як можаце. То бок частка прызначэнцаў Трампа не до конца разумее, яна хоча карыстацца тымі інструментамі, які ёсць інстытуцыйнымі, тому што ў палітыцы адна справа задэклараваць, другая справа мець інструменты для рэалізацыі гэтых рашэнняў. І калі ты не маеш дзяржаўнага апарата, калі ты не маеш інстытуцыю для рэалізацыі тваіх рашэнняў, то ты просто застаешся ў віртуальнай прасторы, і потым гэта будзе пшык. Вельмі верагодна, што так хутчэй за ўсё адбудзецца. Мы пабачым. На сённяшні дзень, вось таксама хацеў сказаць, учора адмыслова спраўджаў,
Учора падчас прэсавай канферэнцыі Трампу задалі пытанне, што вось было даследаванне гарвардскага цэнтра палітычнага цэнтра, які паказвае, што бальшыня амерыканцаў падтрымлівае вашу палітыку. І гэта праўда. На сённяшні дзень бальшыня амерыканцаў больш верыць Трампу, чым недзяржаўна, чым СМІ, так? Але на сённяшні дзень тыя асноўныя тэзы палітыкі Трампа яны падтрымліваюцца 50+% там, в залежнасці ад пытання амерыканцаў. То бок сёння гэта ёсць яшчэ гэты мядовы месяц, можна так сказаць, но звычайна гэта 100 дзён, так, які адбываецца. І што цікава, што падтрымка Трампа, 60% амерыканцаў лічаць, што Трамп першы месяц свайго кіравання лепш спраўляецца на пасадзе, чым Джо Байден. Гэта рэчаіснасць, якую таксама трэба ўлічваць. Але пытанне, ці будзе гэта ўрэшце пшыкам, ці не будзе, ну, пажывем, пабачым, відавочна, але ёсць пэўныя базавыя рэчы, на якія таксама трэба звяртаць увагу. І калі будзе, скажам, у кантэксце скарачэння бюджэту Пентагона будуць звольненыя шматлікія спецыялісты па пытаннях абароны і будуць спыненыя праграмы па фінансаванню новых узбраенняў, то відавочна гэта паўплывае на тое, ці будзе America Great Again, ці будзе Злучаныя Штаты зноў вялікімі. Бо ўсё гэта ўзаемазалежна. Дарэчы, наконт правага папулізма, ён, оказывается, у Еўропе ахапіў, ну, як мінімум, вот мы ж тут больш пра Еўропу, хаця пра, ну, ЗША, ну, там асобная песня, ахапіў не толькі палітыкум, не толькі грамадства, але і што самае дзіўнае, рэлігійныя інстытуцыі. Я працытую просто один твіт, яго бяру з тэлеграм-канала Наталья з 2 Л, Наталья Василевич. Так вось, у твітары Наталья, звяртаю увагу, рэзка вырасла колькасць тэйкаў у духе. Папа Францыск, прадстаўнік глыбіннай царквы, якая захапіла ўладу ў каталіцтве з часоў другога Ватыканскага сабора, і прыйшоў час пакончыць з усім гэтым лявацтвам і зрабіць рымскі прэстол зноў вялікім. Нічога не нагадвае. Нагадвае, я таксама слухаў, проста цікава было паглядзець, як еўрапейскія палітыкі спрабуюць рабіць рэверансы ў бок Трампа. Я праглядзеў некалькі выступаў еўрапейскіх палітыкаў на гэтым СІПАК, на кансерватыўным камітэце палітычнага дзеяння Злучаных Штатаў, дзе там такая чарга была вялікая еўрапейскіх палітыкаў, і толькі адмысловых запрашалі. Ну і па сутнасці кожны з іх, ну шмат з іх, так, зноў жа не трэба быць 100% упэўненым, заўсёды бенефітаў задаўз павінны быць, трэба элемент сумневу. Так вось, шмат хто з іх пераносілі на еўрапейскую глебу тыя ж самыя тэзы, якія паўтараюць прыхільнікі Трампа, Маска ў Злучаных Штатах. То бок усё гэта казалі, і, напрыклад, з одного боку, мне спадабалася тое, што яна сказала Джорджа Мелоні адносна барацьбы за свабоду Украіны, але ў той жа час яна таксама сказала, што мы мусім рабіць Еўропу зноў вялікай, і гэта ідзе праз кансерватыўны парадак дня. Просто цікава, вот ваше меркаванне, вот гэтае пашырэнне правага папулізма, правых партый, уплыву іх, той же самы прыклад альтэрнатыва для Германії у Нямецчыне, якая другое месца заняла яшчэ колькі гадоў таму яны марылі 500-кавы парог прайсці, а сёння там 20 з гакам процентаў. Пра што гэта сведчыць? Першае, што ёсць правы дыскурс, ёсць правы папулізм, так, ёсць скрайне правыя, ёсць правацэнтрысты. І тут трэба было б крышку адрозніваць. Так? У кожным разе, так ці інакш, палітыкі спрабуюць артыкуляваць свае пасланні на падставе таго, як яны бачаць праблемы, якія ёсць у грамадстве. Тое, што ёсць рост папулізму, ёсць рост такіх простых вырашэнняў, гэта ёсць адлюстраваннем пэўных праблемаў, якія ёсць у грамадстве. Пытанне, каб, ну, скажам, да сённяшняга дня дэмакратычныя палітычныя сістэмы дазвалялі ўжывацца розным падыходам, прытрымліваючыся ўсё ж такі пэўнага камплекту, пэўнага набору базавых каштоўнасцяў. Так. Пытанне, ці калі гэта, скажам, рэлігійныя погляды, ці
калі гэта, скажем, такія кансерватыўныя погляды, якія тычацца уладкавання грамадства, яны відавочна маюць права на жыццё. Пытанне, ці яны, ці іхная потым рэалізацыя прывядзе да таго, што грамадства перастане быць цалкам разнастайным і паўстане новы таталітарызм. Так? Любая, скажем так, любая палітычная сіла, любая ідэалогія, яна мае тэндэнцыю да пэўнага таталітарызму. Пытанне, каб была забяспечаная роўная гульня гэтых ідэалогіяў і каб грамадзяне былі дастаткова інфармаваныя адносна плюсаў і мінусаў таго ці іншага вырашэння. Ну і зноў жа, немагчыма пабудаваць ідэальнае грамадства, раз. Ідэальнае грамадства можна толькі, каб не пакрыўдзіць. Ну вот Паўночная Карэя, ідэальнае грамадства. Гэта яны себе так называюць, ці ёсць гэта? Ну вот собраліся вот і ўсе пайшлі па загадзе вот роўным строем. Вот загадзе, гэта не ідэальнае. Вот як піша Владимир Кисляк, каждый в мире скинул по $10 на дроне, и Украина победила. То есть встали все по загаде, раз, и скинули по $10. Пытанне не по загаде, а это мусіць быць вот магчыма такое, вот як такого дома? І калі гэта ўнутранае пакліканне, это означает, что грамадства, любое грамадство, оно неаднароднае. Ёсць розныя інтарэсы, ёсць розныя прэферэнцыі ў людзей. І пытанне, каб знайсці механізм, каб гэтыя інтарэсы, прэферэнцыі узадняліся, і каб праблемы, у гэтым сутнасць палітыкі, па сутнасці, вырашэнне праблемаў, які ёсць канфліктаў, які ёсць у грамадстве, які ёсць таксама паміж рознымі палітычна арганізаванымі грамадствамі мірным шляхам. Бо палітыка – гэта не вайна. Ну, можа быць, палітыка вайны і так далей, так набор інструментаў. Але палітычныя інструменты скончваюцца, калі ўжываюцца ўжо вайсковыя інструменты. Паколькі палітыка – гэта, канешне, пагроза санкцый, пагроза ўжывання гвалту магчымага, калі ёсць парушэнне прынятых правілаў, але палітыка – гэта пошук вырашэння праблемаў на падставе павагі інтарэсаў розных гульцоў. І грамадства, разумееце, нават унутры сям'і могуць быць розныя інтарэсы, розныя прэферэнцыі. А калі мы берем шырэй грамадстве, то відавочна грамадства яно не аднароднае, ёсць розныя інтарэсы, і пытанне, каб гэтыя інтарэсы былі прадстаўлены, улічаныя. Пры тым, што тыя інтарэсы, якія з'яўляюцца, якія рэалізацыя якіх можа прывесці да знішчэння самого грамадства, так, яны павінны відавочна абмяжоўвацца. Вось чаму могуць быць абмежаванні свабоды слова пэўныя. Так? Канешне, не так, як у Беларусі, калі людзей ніводнай краіне Европы, і гэта адказ таксама на тую лухту, якую учора казаў Рыжанкоў у Жэневе, так, ніводнай краіне Европы няма столькі асуджаных людзей за дыскрэдытацыю альбо за абразу кіраўніка дзяржавы. А ў Беларусі гэта ёсць. І гэта відавочнае парушэнне палітычных правоў і права на свабоду слова. Вось. Могуць быць пэўныя абмежаванні. Так? Зноў жа, у Нямецчыне, якая де-факто была пад амерыканскай акупацыяй, пасляваеннай Нямецчыны, так? Федэральнай рэспубліцы, так? Дарэчы, хацеў адну рэч на конт ГДР сказаць, пазней, так, можа, вернемся да гэта. Але ў федэральнай рэспубліцы камуністычная партыя была забароненая, так? У федэральнай рэспубліцы таксама цудоўна ўсвядомілі, што нацысцкая партыя павінна быць забаронена. Таму што пытанне, зноў жа, і можна апеляваць, і тут можна сказаць, што Дональд Трамп, ён парушае сваім дыскурсам, ён парушае запаветы ці палажэнні, базавыя палажэнні айцоў-заснавальнікаў амерыканскай дэмакратыі, так? Якія казалі, што тыранія большасці, нават калі тебе падтрымлівае большасць, яна павінна абмяжоўвацца гарантыямі для свабоды індывіду. Так? І вось пытанне знайсці гэты баланс паміж інтарэсамі асобы і інтарэсамі супольнасці. Так? І супольнасць таксама, як ты прымаеш рашэнні. Калі гэта базуецца толькі на волі бальшыні, то все адно у любой нармальнай цывілізаванай дэмакратычнай дзяржаве павінны быць гарантыі інтарэсаў меншасці, палітычнай меншасці. Так? У Беларусі такіх гарантыяў няма. У аўтарытарных, недэмакратычных краінах, у таталітарных увогуле, так, нават публічнай праявы гэтага няма. Але у Беларусі гарантыяў для меншасці няма. Былі гарантыі для меншасцей, дарэчы, тут маё бачанне дзіўна, што ўсё ж такі
асобу, якая казала, што вынікі выбараў былі сфальсіфікаваныя, вынікі выбараў 2020 года у Злучаных Штатах, так? Які ўвесь час сказаў і зараз паўтарае гэта, так? Мне падаецца, што ён мусіў бы быць прыцягнуты да адказнасці паводле амерыканскіх законаў, і, на жаль, гэты працэс не скончыў. Ну, гэта ўжо маё, гэта каштоўнаснае меркаванне, так? І гэта паказвае мае таксама палітычныя прэферэнцыі, сімпатыі, так? Але, на жаль, гэты працэс не завяршыўся так, як ён мусіў бы завяршыцца, бо трэба прымяняць санкцыі супраць тых, хто ставіць пад пагрозу саму супольнасць, палітычную супольнасць. Так? Дзеля таго, каб захаваць далейшае існаванне гэтай супольнасці. Скажам, Гітлер перамог у 1933 годзе на выбарах, так ён атрымаў адносную большасць, не абсалютную большасць, так? І в прынцыпе нават Канстытуцыя Веймарскай рэспублікі дазваляла прэзідэнту, калі б ён палічыў, што гэта ёсць рэальнай пагрозай для палітычнага ладу і для нацыянальнага інтарэсу Нямецчыны на той момант, ён мог бы ужыць свае надзвычайныя паўнамоцтвы і адмяніць вынікі гэтых выбараў. Як, напрыклад, зрабілі, што амерыканская адміністрацыя крытыкуе, як, напрыклад, зрабілі румыны не так давно. Яны вырашылі, што тая асоба, якая была перамагла ў першым туры выбараў, так, яна выкарыстоўвала не сумленныя сродкі, гэта раз, а другая прычына гэта відавочная, што ягоныя прапановы і вырашэнне тых праблемаў, пра якія ён кажа, вядуць да знікнення самой гэтай палітычнай супольнасці. І таму было прынята такое рашэнне. І вось адказ, скажам, калектыўных еўрапейцаў мусіў бы быць, што мы в Еўропе праходзілі ўжо праз гэта. Вас, амерыканцаў, магчыма, гэта, так бы мовіць, абмінула, а мы праходзілі, і у дадзеным выпадку Еўропа больш адпавядае за, ну, скажем, палажэннем ці прынцыпам, якія закладалі ў амерыканскую канстытуцыю амерыканскія айцы-заснавальнікі, калі яны казалі, што трэба абмяжоўваць тыранію большасці. Два пытання ад нашых гледачоў. Першае пытанне ад гледача пад нікам «Не скажу». Калі будзе ці ўжо супрацьстаянне, наўрад ці ваеннае, хутчэй палітычна-фінансавае, ЕС і ЗША, і хто з аб'яднанай Еўропы першы пабяжыць да ЗША? Ну, яно можа быць, відавочна. Адносна, хто пабяжыць, ужо пабег. Орбан ужо там. Напрыклад, ён учора Угоршчына разам з Злучанымі Штатамі, як не дзіва, разам з Расіяй і Беларусю, таксама Паўночнай Карэі, галасавалі супраць рэзалюцыі адносна расійскай агрэсіі супраць Украіны, якую прапанавала Украіна, краіны Еўрапейскага звязу. То бок, Еўрапейскі звяз, гэта ягоны, дарэчы, слоган, адзінства ў шматстайнасці, так у разнастайнасці, ён разнастайны. Так? І будуць розныя гульцы, якія захочуць на гэтым капіталізаваць. Так, то бок на тым, і з гэтага гледзячы амерыканцы могуць сабе на сённяшні дзень, прынамсі, дазволіць паводзіць сябе крышку паблажліва адносна еўразвязу, таму што сапраўды у еўрапейскім звязе даволі складаны, паколькі няма адной дамінуючай дзяржавы, даволі складаны працэс прыняцця супольных рашэнняў. Вось чаму я б не казаў, што еўрапейскае войска паўстане ўнутры еўрапейскага звязу. Магчыма, гэта будзе, як хтосьці з вашых слухачоў задаў пытанне, магчыма, гэта будзе відазмененае НАТО разам з Турцыяй. Так? Відавочна, што такое пагадненне не падпіша, хутчэй за ўсё, Аўстрыя альбо Ірландыя. Хутчэй за ўсё, такое пагадненне не падпішаце, тое ж самае скіраванне вайсковага кантынгенту не будзе тычыцца Угоршчыны, ведаючы пра асабліва альбо той же Славакіі. Так? Але тут пытанне, каб ісці гэтым шляхам, і нават сама еўрапейская інтэграцыя дазваляе тое, што называецца узмоцненае супрацоўніцтва. Калі якіясьці краіны хочуць ісці далей, так, па якімсьці пытанню, то тут няма супярэчнасці. Пытанне, каб была палітычная воля. Шэраг краінаў захацелі ўвесці еўра. Сёння Швецыя да сённяшняга дня вельмі такая праеўрапейская краіна. Да сённяшняга дня Швецыя не ўвяла еўра, тая ж самая Польша не ўвяла. Так, і ну, Швейцарыя, как бы там вот, хоць яна і не краіна еўрапейскага звязу, не краіна НАТО. Да. І не краіна НАТО. Так, то бок яны маюць, але зноў жа, Ірландыя не далучылася да шенгенскай прасторы, але ўвяла еўра. То краіны маюць магчымасць выбару, так? Тут няма дыктату.
так і тое ж самае хутчэй за ўсё будзе ў выпадках абароны в выпадках паўставання такога абарончага кампаненту еўрапейскага звязу альбо можна сказаць па-іншаму заходнееўрапейскіх краінаў, так ці еўрапейскага кампаненту ўнутры НАТО. Я думаю, что страсти, так бы жарсці у амерыканскай палітыцы таксама паступова ўлягуцца. Я таксама спрабую адсочваць іх на ўнутраны дэбат і так ці інакш яны зразумеюць, што на глобальнай арэне еўрапейскі звяз мусіць быць хаўруснікам, што два бакі Атлантыка просто ім наканаваны, гэта частка адной цывілізацыі, наканавана быць разам. То бок, адказваючы на пытанне, відавочна можа быць супрацьстаянне. Вось зараз, калі Трамп увядзе новыя мытныя пошліны супраць еўразвязаўскіх краінаў, відавочна еўрапейскі звяз будзе адказваць. Но але я не думаю, каб супрацьстаянне дайшло да такой гарачай кропкі, і што ўсё ж такі гарачыя головы і гарачыя розумы яны паступова астудзеюць і будуць прымацца больш рацыянальныя, а не эмацыйныя рашэнні. І яшчэ одно пытанне было ад нашага гледача, які, я так разумею, з пытанняў бяспекі перыядычна, не перыядычна, пасля пэўнага такого часовага лага выдаляе свае каментары, але я паспеў запісаць. Ну і все правильно робяць. Все правильно. Сейчас праз VPN заходзяць з Беларусі. Да, таму, калі мы робім нейкія прагнозы датычныя Еўрасаюза, вось пытаўся наш глядач, да, акадэмік Вішар, бачу вас, роля Китая якая? Як вам бачыцца? Китай гэта адзін з цэнтраў сілы ў сённяшняй палітыцы. Еўрапейскі звяз таксама бачыць, ну прынамсі частка гульцоў еўрапейскага звязу, небяспекі і магчымасці Китаю. Можна сказаць, што нямецкая эканамічная мадэль была пабудаваная на тым, што яны карыстаюцца танным газам і нафтай, найперш газам Расіі, прадукуюць на экспарт у Кітай свае вырабы. І зараз гэтая мадэль ўжо знаходзіцца ў крызісе, і хутчэй за ўсё яна будзе зменена. Відавочна, што Злучаныя Штаты патрабуюць еўрапейскі звяз у сваім дыялогу з Кітаем. І тут зноў жа спадзяюся, што гарачыя головы ў Вашынгтоне яны адыдуць на другі план, і яны зразумеюць, што ёсць фундаментальныя супольныя інтарэсы у еўрапейцаў і амерыканцаў і адносна Кітаю. Відавочна, што Кітай будзе спрабаваць, як ён спрабуе граць унутры еўрапейскага звязу, і ён таксама будзе спрабаваць граць на адрозненнях паміж Злучанымі Штатамі і еўрапейскім звязам, калі мы еўрапейскі звяз бярем як адзінае цэлае. І відавочна, што сённяшняя кан'юнктура часам дадае козыраў Кітаю, але зноў жа мне падаецца, што будучыня еўрапейскага звязу залежыць ад таго, наколькі добры еўрапейскі звяз можа выбудаваць інстытуцыі для прыняцця ўнутраных рашэнняў, але таксама пазіцыянуецца на сусветнай арэне і адносна Кітаю, маючы свае ўласныя інтарэсы і прасоўваючы, можна так сказаць, вольнарынкавы парадак дня, які еўрапейскі звяз увесь час прасоўваючы таксама і такі гуманітарны аспект міжнароднага супрацоўніцтва, вольнарынкавы гуманітарны, і ў той жа час супрацоўнічаючы з Злучанымі Штатамі. Бо відавочна, што, скажем, сённяшні такі ухіл Злучаных Штатаў, не хочу выкарыстоўваць слово крен, ухіл Злучаных Штатаў у бок Расіі і спроба такога амерыканска-расійскага кандамініуму, яна вельмі кароткачасовая і яна кан'юнктурная. То бок тут відавочна, што у доўгатэрміновым інтарэсе і еўрапейскага звязу і Злучаных Штатаў будаваць роўныя адносіны і таксама будаваць якуюсь супольную палітыку адносна Кітая. Бо так ці інакш і Злучаныя Штаты і краіны еўрапейскага звязу это ўсё ж яшчэ ліберальная, дэмакратычная мадэль пабудовы грамадства, чаго не скажаш не пра Расію, не пра Кітай. Ну што ж, на завяршэнне я яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, каму цікавая тэма, на якую мы гаварылі.
анкета заявка на курс вось тут знаходіцца на гэтай старонцы на сайце беларускага вольнага беларускага універсітэта. Калі ласка, інтэграцыйныя працэсы дэ-інстытуцыі еўрапейскага звязу, курс, які вядзе Алесь Лагвінец, вельмі цікава, як вы чуеце ўсё, і так разжоўвае, што нават незразумелыя рэчы становяцца зразумелымі. Записывайтеся до 3 сакавіка, ёсць магчымасць запісацца, колькасць месцаў абмежаваная. Ну і на завяршэнне, апошнім у вашым пераліку тэмаў, якія будуць абмяркоўвацца на гэтым курсе, але яна, безумоўна, не апошняя гэтая тэма для нас усіх, стан і выклікі дачыненняў паміж ЕС і Беларусю. Што вы сёння можете сказаць на гэты конт? І калі мы паглядзім з пункту гледжання, ну, не ведаю, будуць, не будуць, яны ўсё ж такі ідуць, яны там не публічна ці не, у якім яны стане гэтыя перамовы паміж лукашэнкаўскім рэжымам і Вашынгтонам, калі яны нечага там у сябе дасягнуць, дамовяцца, ці будуць уцягнуты ў гэты працэс і еўразвяз, ці зменяць яны сваю стратэгію, калі ЗША зменіць сваю стратэгію дачынення да Беларусі? Ну, я тут бы казаў больш про тактыку, то бок припускаем, што гэта тактыка Злучаных Штатаў. Стратэгія захаду адносна Беларусі, ну, калі добра разумець з еўрапейскага звязу адносна Беларусі, мусіць быць такая, што Беларусь у пэўны момант павінна стаць паўнавартасным чальцом гэтай прасторы, вярнуцца туды, да чаго яна належыць, быць у складзе цэнтральнаеўрапейскіх клубу цэнтральнаеўрапейскіх, заходнееўрапейскіх ці еўрапейскіх дзяржаваў, дзе паважаецца суверэнітэт і дзе ёсць супольны механізмы прыняцця рашэнняў. То бок гэта мусіць быць разуменне. Таксама калі стратэгія браць стратэгічны падыход, то мусіць быць стратэгія далейшага стрымлівання расійскага экспансіянізму. У дадзеным выпадку Беларусь, беларускі балкон мае вялікае значэнне. І відавочна, што калі мы кажам пра стасункі з Беларусю, то беларусы ўжо паказалі, што яны шмат у чым падзяляюць еўрапейскія каштоўнасці. Ніхто не чакаў такую палітыку, такую мобілізацыю людзей беларусаў у 20-м годзе. Яны інстынктыўна, нават без належнага палітычнага афармлення сваіх слоганаў, інстынктыўна выказаліся за сваю чалавечую годнасць і за нармальныя еўрапейскія механізмы прыняцця рашэнняў і вырашэння праблемаў. То бок захад, калі ён хоча мець стратэгію адносна Беларусі, ён мусіць разумець, што рэжым сёння кантралюе краіну. Відавочна, з гуманітарнага гледзяшча варта ўвесь час сказаць пра вызваленне палітвязняў, і мы ведаем у сённяшняй інфармацыі, што за мінулы месяц, здаецца, 89 новых палітычных асуджаных у Беларусі з'явілася. Так? То бок параўнальна з тымі пару сотнямі асобаў, і гэта кожны чалавек, гэта чалавечы лёс, якія былі датэрмінова выпушчаныя з вязніцаў, то бок арышты ідуць увесь час, рэпрэсіі працягваюцца. Так? Значыць, трэба, каб гэты гуманітарны складнік абавязкова быў, але трэба таксама, я нават у часы першых там дыялогаў і размоў казаў, што трэба праводзіць палітыку двух стаканаў ці двух келіхаў, то бок ты наліваеш, то бок ты развіваеш стасункі з рэжымам, паколькі рэжым тэрарыстычны, ён трымае ў закладніках 9,5 мільёнаў беларусаў, так? Але ў той жа час трэба далей развіваць і падтрымліваць той складнік беларускага грамадства, які з'яўляецца фундаментальна праеўрапейскім, які адстойвае дэмакратычныя еўрапейскія каштоўнасці. І тады, у пэўны момант, калі ты наліваеш ваду, у момант, які мы не можам запланаваць, гэта спрацуе. То бок, калі мы кажам пра тое, ці адміністрацыя Рэйгана вела перамовы вызваленні палітычных вязняў у Польшы на пачатку 80-х гадоў, хутчэй за ўсё размова вялася, але была падтрымка
і салідарнасці, і была падтрымка таксама тых палякаў, якія выязджалі за мяжу, якія з'язджалі ад пераследу, і іхныя асабістыя гісторыі поспеху ў заходніх краінах таксама ўплывалі так ці інакш на сітуацыю ў Польшы. І ўрэшце рэшт трэба было чакаць тэктанічных зменаў, можна так сказаць, у міжнароднай сістэме, калі Савецкі Саюз пачаў развальвацца, ён пачаў развальвацца з галавы, так, праз палітыку. Гэта сістэма, якая была не здольная рэфармавацца, якая была антычалавечая, і калі яны увялі крышку элементы гуманнасці, яно пайшло, яно развалілася само па сабе, і эканамічна была нежыццяздольная. То бок толькі тады можна было казаць, што стратэгія захада была паспяховая, і Польша ўрэшце рэшту, якой мы сёння знаходзімся, далучылася да клубу заходніх краінаў, якая сёння мае нашмат большыя гарантыі бяспекі, і таксама цешыцца амерыканская вайсковая прысутнасць, невядома, ці яна будзе працягвацца, ну хутчэй за ўсё так. І Польша, можна так сказаць, сёння, калі мы параўноўваем на выхадзе там 90-91 год і сёння, у 3 разы лепш жыве за сярэдні паляк, у 3 разы лепш жыве за сярэдняга беларуса. Вось гэта канкрэтны вынік прыналежнасці да клубу цывілізаваных развітых краінаў. Ну, але ці пойдзе Еўросаюз все ж таки на нейкія зараз перамовы, дамоўленасці з Лукашэнкам, калі на гэта пойдзе Вашынгтон? Глядзіце, без еўрапейскага звязу нічого не адбудзецца. Чтобы амерыканцы не прынимали адносна калі не зменіцца палітыка Літвы, то нічога не будзе. Калі по-ранейшаму будзе, ну, можа быць, якісьці... Так яны з Пуцінам вон зараз засябруюцца, будуць праз Мурманск высылаць. Ну, побачым. А ці яны патрэбныя на амерыканскім рынку, зноў жа, куды яно пойдзе? Замест канадскіх заменяць. І гэта доўгі працэс. То бок, ўсё адно еўрапейскі звяз, і тут... нам гісторыі наканавана, то нікуды Беларусь не выценеш, не перанесеш там у бок Кубы, так, як выспу. Мы еўрапейская краіна. Шкада, не? Так, шкада. Можа быць, ці ў іншы бок, так бы мовіць, не пабудуеш сцяну паміж паўднёвай і паўночнай Кареяй, такую мяжу. То бок тут відавочна, што ёсць пагроза таго, што Беларусь можа апынуцца па іншы бок гэтага новага берлінскага муру, так, жалезнай заслоны, і ёсць такая пагроза. Вось чаму павінна быць якасьці камунікацыі з рэжымам. Трэба знаходзіць якісьці пункты ўзаемадзеяння. Відавочна, пытанне палітвязняў гэта пытанне нумар 1, але доўгатэрмінова тое, што будзе гарантаваць бяспеку як дзяржаў, суседніх дзяржаў, так і самой Беларусі, гэта дэмакратычныя змены, гэта беларуская Беларусь, гэта дэмакратычная адкрытая Беларусь, якая цудоўна ўсведамляе, што такое ёсць нацыянальны інтарэс і як гэты нацыянальны інтарэс можна бараніць адносна іншых краінаў. І відавочна праз унутраныя гуманныя дэмакратычныя спосабы прыняцця рашэнняў, а не праз дыктатуру і рэпрэсіі і запалохвання. Дзякуй вялікі. У нас у эфіры быў заснавальнік, выкладчык, але фармулёўшчык, можна сказаць, курсу інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі еўрапейскага звязу у межах вольнага беларускага універсітэта. Калі ласка, спасылачка ёсць у нас у апісанні, заходзьце, запаўняйце заявачку і далучайцеся да клубу людзей, якія троху разбіраюцца ва ўсіх гэтых працэсах, дзякуючы Алесю Лагвінцу, які ўсё гэта разжоўвае і даводзіць. Такім чынам беларускі вольны універсітэт, вольны беларускі універсітэт да ваших паслугаў. Зміцер Лукашук працаваў з вами в эфіры. Подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. Ну і заходзьце на стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. Можна будзе ўсе наши стрымы папярэднія, будучыя, сённяшнія глядзець там, да як і відэо ад наших партнёраў. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.